Усім прывітанне. Сёння іду на рыбалку на галаўня. Узяў вось скрынка з воблерамі і проста спінінг, і без нічога. Іду. Спадзяюсь, сёння мне пашанцуе. О, халера. Нават дыван сабе гэтыя байдарачнікі паставілі, паклалі. Так, ну тут я думаю, што галаўня шукаць ніякага сэнсу няма. Прыгожа, конечно, але шмат людзей. Выйшаў да дамбы, туда далей не палезу, там вады гэты і не прайсці, тут толькі калі выходзіць далёка. На дворе, конечно, выбраў я галаўня палавіць. То дождь, то ветер, хутка яшчэ і снег пойдзе, хутчэй за ўсё. Так, гэты кавалак ракі прайшоў, ён аказаўся неперспектыўны, таму пайду туды, палезу туды ў карчы, мабыць, там яшчэ не адзін галавень стаіць. І, мабыць, яго надвор'е не так пужае, як мяне. Люблю беларускую прыроду. Можна не толькі рыбу павудзіць, але яшчэ розных смаколікаў пакаштаваць. Трэба ісці ўжо далей рыбу вудзіць, а я ўсё не магу. Не магу ніяк ад гэтага куста адысці. У горадзе такога няма. Хто? Акунь? Акунь. Ох. З-пад пня нейкага выскачыў. Што ты з'еў такого? З нейкай п'яўкай. Так, ну хоть что-то, ужо весялей крыху. Всё ж таки хацелася б галаўня злавіць нарэшце. Нармалёвага галаўня. Замяню на воблер. Так. На гэты ўжо сёння лавіў, не брала, на гэты таксама. Спрабую гэты новы. Калі раптам галавень падумае, што гэта нейкі жук. Прыгожа. Не, паклёўкі не адбылося. Каб яшчэ не зачапіць бы гэты воблер. Так, толькі не ў карчы. Всё ж таки ты ў мяне ўклюнуў. Так, как тебя тут вывести? Ну, нарэшце. Гэта самы буйны галавень, якога я злавіў. Ух, прыгожая рыбіна. Вось такі, на такую вось, на такі вось воблер. Толькі учора яго набыў. Всё, асвабадзіў гэтага прыгажуна. Зноў пачаўся дождж і сонца адначасова. Рыбы пакуль што не бачу. Прайшоў даволі шмат. Вось такую прыгажосць я назіраю. Вот такія тут. Такое багавінне тут расце. Але паклёвак так і не атрымаў. Зноў вяртаю гэтую вярчалку. Спадзяюсь, што з ёй будзе лягчэй праходзіць гэта багавінне. А все равно чапляецца. Але не, лепш ідзе. Мабыць, рыба ўбачыць і клюне. Калі яна тут ёсць. Так, некага злавіў на гэту вярчалку. Хто? Верхаводка? Ну, верхаводка, не харус. Вось ты там гуляў. Ну, такая добрая, такі селядец, ну, к пиву. Ну. Дзе гуляй? Зразумела. Так, буду вяртацца, напэўна. У гэты раз я тут з жонкай і з дачкой. І спыніліся мы ў кемпінгу, а дакладней сказаць, глэмпінгу. Заплатили на троих 250 рублёў за 2 ночы. Як па мне, гэта не шмат. Чаму не шмат? Таму што месца вельмі такое вайбовае, як кажуць, на беразе вадасховішча, а на супрацьлеглым беразе там знаходзіцца сядзіба ў Мястоўскіх. І ты выходзіш там з намёта, гэта ўсё вельмі такое, ну, прыгожае, там хоць яны і адбудоўваюцца яшчэ, рэстаўруюцца, правільней, напэўна, сказаць. Все роўна добрае месца. І самае што цікавае, у адрозненні ад такіх папулярных кемпінгаў там на тым жа Вілейскім вадасховішчы, то тут ты адзін і табе ніхто не замінае, там ніхто не ўключа табе «Ласковый май» які-небудзь. Ну, тут справа густу, таму я лепш ужо больш заплачу. Хаця па мінскіх коштах, па той же самай Вілейцы, гэта, ну, небольшие кошты. Даволі комфортна спіцца, побач шуміць гэта дамба, там вадаспад, і засыпаеш і прачынаешся пад гукі вады і птушак. Ох, не навернуться бы. Рызыкоўна так стаю. Так, кто? Акунь, напэўна. А не, маленькі галавачык. Ха. Маленькі. Але прыгожы. Нешта добра гэты воблер працуе. Ту-ту-ту. То зараз адпрацуе. Сышоў. Ох, які мох добры. І рукі выцерць можна. Праверым, ці адзін ён там. Адзін. Мабыць, таксама ўсё распужаў. Не, вось жа надвор'е. Спачатку сонца, не, спачатку дождж, потым сонца, зноў дождж. Дзіўнае беларускае лета. Але тым не менш, всё роўна добра. Так, урэшце рэшт, усё ж такі вярнуўся на то месца, адкуль пачынаў. Абышоў рэчку, вниз па плыні, вверх па плыні. Атрымаў некалькі паклёвак, адрываў адзін воблер. І думаю, што трэба ўжо падводзіць вынікі. Сёння добра адпрацаваў вось гэты воблер, Lucky John Chubby 40 ДРФ. Злавіў я на яго два галаўня і было 3 ці 4 паклёўкі і сход. Ну, сходы такія, невялікай рыбы. Яе тут вельмі шмат, калі ідзеш па рэчцы, яна там, то там пад карчамі стаіць. Але яны такія вось невялікія. Цікавяцца прынадай, нават хватаюць за габлік, а потым праз некалькі метраў адрываюцца ад яго. Вось. Ну яшчэ на вярчалку акунь і гэта верхаводка.